Прывітанне, дарагія сябры, я мушу яшчэ дакладніць тое, што сёння адбылося. Зараз я уважліва праглядзела крымінальна-выканаўчы кодэкс. Артыкул 121 тычыцца ўтрымання ў калоніях асаблівага рэжыму. Шчыра кажучы, для мяне это стала таксама пэўнай нечаканасцю, хаця нібыта гатова была да любых варыянтаў. Калонія асаблівага рэжыму прадугледжвае камернае ўтрыманне. То бок Мікалай будзе знаходзіцца па сутнасці ў турэмнай камеры і, як яны спадзяюцца, перавод з камернага ўтрымання на ўтрыманне ў звычайных памяшканнях, як это ў звычайных калоніях адбываецца, можа адбыцца не раней, чым пасля адбыцця 1/3 тэрміну. То бок, як яны сабе спадзяюцца, Мікалай мусіць прабыць у турме па вялікаму рахунку, хоць это і будзе называцца калонія, памяшканне камернага тыпа, каля 5 год. З улікам таго, што 1,5 з лішнім гады ён ужо прабыў. А яшчэ адна акалічнасць — это тое, што людзі, асуджаныя да строгага і асаблівага рэжыму, ім не пералічваюцца тэрміны. То бок ім залічваецца дзень за дзень, і месяц, які Мікалай правёў па так званых адміністрацыйных арыштах, таксама не ўвойдзе ў тэрмін. Вось, то бок, як яны спадзяюцца, яшчэ раз падкрэсліваю, на сённяшні дзень яны думаюць, што ён яшчэ павінен 3,5 гады правесці ў камеры. Я думаю, што это, скажем, тлумачыць, той вырак, які быў вынесены. І я як мантру паўтараю і раю ўсім быць у гэтым перакананым, што яны, безумоўна, не будуць сядзець столькі і выйдуць усе разам. Але мяне вельмі здзіўляе, неверагодна здзіўляе тая колькасць людзей, якія гатовыя прыняць умовы гульні. Мяне проста ўражвае тая колькасць людзей, якія маглі б пражыць жыццё як прыстойныя людзі, як паважаныя людзі, але чамусьці зрабілі іншы выбар. Не так страшна страціць пасаду, не так страшна страціць працу, як страціць годнасць, як стаць злачынцам. Я шчыра дзякую ўсім за падтрымку. Сёння яе было вельмі шмат. Вялікі дзякуй, дарагія сябры. Я думаю, што агульны калектыўны пасыл, які мы можам зараз адпраўляць сусвету, это не ненавісць, а наша прага жыць у вольнай, прыгожай краіне, якую мы абавязкова з вамі пабудуем. І, ведаеце, я сёння глядзела на вочы нашых хлопцаў, яны абсалютна цудоўныя, яны не зламаныя, яны прыгожыя, яны моцныя. І нам уже тады грэх жаліцца і грэх не быць моцнымі. Толькі разам, толькі упэўненыя у перамозе мы пабудуем нашу прыгожую Беларусь. Дзякуй вам, дарагія. Усяго лепшага.